захаваем гістарычную памяць разам. Кожны з нас памятае імёны герояў. Вера Захаровна Харужая, удзельніца Вялікай айчыннай вайны, партызанская актывістка, герой Савецкага Саюза. З першых дзён Вялікай айчыннай Вера Харужая разам з мужам Сергеем Карнілавым уступіла ў атрад легендарнага партызанскага камандзіра Васіля Каржа і была там сувязной. У адным з баёў Сергей Карнілаў быў смяротна паранены. Аб гэтым захаваўся запіс Веры Харужай. Я ўзгадала моцныя і жорсткія словы Далорысы Бароры. Лепш быць жонкай героя, чым удавой баязліўца. І па-новаму зразумела сэнс гэтых слоў. Напрыканцы 1941 года яна перайшла лінію фронту, каб наладзіць сувязь партызан з кіраўніцтвам Чырвонай арміі. Потым была накіравана ў варожы тыл для арганізацыйнага ўмацавання віцебскага антыфашысцкага падполля, дзе збірала і перадавала ў штаб Чырвонай арміі каштоўныя звесткі пра ворага. У лістападзе 1942 года Веру Харужую разам з іншымі падпольшчыкамі арыштавала, а потым расстраляла гестапа. Пасмяротна ёй было прысвоена званне Героя Савецкага Саюза. Імя Веры Захаровны Харужай носяць завулак і вуліца ў горадзе яе нараджэння Бабруйску, завулак у Магілёве, вуліца ў Асіповічах. Яны змагаліся, каб мы, нашчадкі, жылі ў міры. І мы будзем заўсёды памятаць імёны герояў.